Пакуль гэта нічым не прыкметная пустуючая тэрыторыя на скрыжаванні вуліц Фаміна і Машэрава. У будучым тут плануюць узвесці квартал сучаснага жылля. Яго праект упершыню прэзентавалі на горадабудаўнічым савеце. Увага да добраўпарадкавання гэтай тэрыторыі пільная. Побач з будучай забудовай знаходзіцца Брестская крэпасць і музей чыгуначнай тэхнікі. Наша задача рассмотреть именно эстетическое восприятие этого объекта, насколько оно удачно вписывается, учитывая, что эта территория прилегает к Брестской крепости, да, к одному из брендов нашей области, нашего города, нашей республики. И поэтому любой объект, который размещается в этой зоне, к нему будут предъявляться повышенные требования. У дадзеным квартале рэалізоўваюцца сучасныя падыходы да будаўніцтва жылля. Ён будзе ўяўляць 5 асобных 8павярховых будынкаў. Прадугледжаны шматузроўневыя паркоўкі і велапаркоўкі, а таксама убудаваныя на першых паверхах дробныя гандлёвыя аб'екты і дзіцячы сад з гульнявымі і спартыўнымі пляцоўкамі. Основные материалы в отделке были применены, такие как кирпич красный с Брестской крепости, это медь на фасадах, отсыл к музею паровозов. Это рядышком находящийся ТЭЦ, такое промышленное здание. Поэтому в увязке с этим окружением и получилась такая архитектура. У цэлым прапанаваная канцэпцыя атрымала адабрэнне. Далей праект будзе дапрацоўвацца з улікам рэкамендацый спецыялістаў. Анастасія Кузіш, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брест».